Свята Пятра і Паўла адзначаюць праваслаўныя вернікі ў гэту нядзелю 12 ліпеня. У некаторых вёсках святкаванне гэтага дня з'яўляецца даўняй традыцыяй. Так, напрыклад, адбываецца ў вёсцы Крывель, дзе мясцовыя жыхары штогод збіраюцца разам, каб ушанаваць памяць святых. Вёска Крывель, што знаходзіцца на тэрыторыі гарадзецкага сельскага савета, знакамітая не толькі таленавітым выхадцам акцёрам Пятром Алейнікавым, але і цікавымі славутасцямі багатай гісторыі, а таксама шанаваннем традыцыі. Адной з якіх з'яўляецца штогадовае адзначэнне Дня памяці апосталаў Пятра і Паўла. Вытокі традыцыі сыходзяць у глыбокую старажытнасць і звязаныя з мясцовымі павер'ямі і артефактамі. Праздник Петра и Павла у Крывеле праздновался издревле. У каждой деревни была своя икона, оберег. У Крывеле это была икона Петра и Павла, которая висела на кресте у Крыницы. Крыница была около речки и упадала в эту речечку. И вот каждый год, по рассказам старожилов, на Петра и Павла собирались, значит, все жители деревни и окрестных хуторов, шли к роднику, снимали старый рушник с иконы, одевали новый, это раз в год они переодевали икону, убирали, значит, икону эту, молебен происходил, освещали крыницу, кто-то бросал в крыницу деньги, кто-то повязывал какие-то холсты или там рушники на крест, давали оброк, как сказать, святым Петру и Павлу. Згодна з гісторыяй, святыя Пётр і Павел лічыліся заступнікамі рыбакоў. І таму адным са звычаю ў дзень свята была лоўля рыбы. Мясцовыя рыбакі раніцы выходзілі да Дняпра, а ўвечары неслі здабыты ўлоў да крыжа і варылі юшку. Таксама да агульняга стала астатнія жыхары вёскі падносілі мясцовыя сыры ці тварог, каўбасы і бліны. Свята працягвалася да позняй ночы. Праздник праздновался по рассказам до начала, почти в начале войны, что ходили к этому кресту и праздновали. Он был скрыт от богоборцев у кустах, уже заросло кустами это место, и как-то осталось, этот крест там стоял до начала войны. После окончания войны праздник этот как-то отошел, уже больше стала такая религиозная борьба с религией, и возобновился только в конце 90-х годов, когда в Крывеле построили музей Петра Мартыновича Олейникова. Собираются все жители деревни к музею, самодеятельные артисты з гарадзецкага СДК дают концерт. У гэтым годзе ў сувязі з небяспечным эпідэміялагічным становішчам мясцовыя жыхары вырашылі адмяніць свята у мэтах сваёй жа бяспекі. Аднак ужо з нецярпеннем чакаюць наступнага года і будуць рады новым гасцям.